Нараджэнне дзіцяці – адна з самых значных падзей у жыцці любой сям'і. А калі яно адбываецца напярэдадні вялікага свята, Дня Незалежнасці, то прыемна ўдвая. БРСМ даў старт рэспубліканскаму праекту «Падары нованароджанаму вышыванку». Сёння яго абласны этап прайшоў у Гомелі. Павел Міхно з падрабязнасцямі. Валанцёры БРСМ і фонду «Міру» наведалі радзільнае аддзяленне Гомельскай абласной бальніцы. Маладзёжная ініцыятыва, сімвалам якой стала распашонка абярэг з народным арнаментам, проходзіць ва ўсіх рэгіёнах Беларусі. Актывісты Саюза моладзі арганізоўваюць віншаванні маладых маці і самых маленькіх грамадзян нашай краіны, якія з'явіліся на свет напярэдадні галоўнага дзяржаўнага свята – Дня Незалежнасці Беларусі. Мацярям і маладым, і маладзетным у нашай рэспублікі ўдзяляецца асобае ўніманне. І то, што сьогодні прыехала маладзёжная арганізацыя сумесна з фондам «Міра» паздравіць мацярей, почествовать их, ручить пусть даже скромные подарки, это им останется на память надолго-долго. Кранальная акция увасабляя идею, что крыницей натхнения для творчести и развития сучасных белорусов заявляются наибогатейшие традиции и история Беларуси, культурная спадщина минулых поколений, любовь и повага до родимы. Олеся, перш за все, віншую вас такой святочной подзеей, нараджэннем дзяўчынкі. Поделитесь с нами, что вы зараз отчуваете? Очень приятно, что рождение ребенка не осталось незамеченным. Мы этот подарок, вышиванку, оставим ребенку на всю жизнь. Это будет как память ему, будет напоминать, что он является гражданином Беларуси. З уліком напружанай эпідэміялагічнай сітуацыі пры правядзенні мерапрыемства былі выкананы ўсе прафілактычныя меры, а ўшанаванне прайшло на свежым паветры. Арганізатары акцыі не скупіліся на цёплыя словы падтрымкі і ў знак павагі да мацярынскага клопату прыйшлі ў госці з кветкамі і падарункамі. На гэтым святочныя акцыі напярэдадні Дня Незалежнасці не заканчваюцца. Акрамя праекта «Падары нованароджанаму вышыванку», усе жадаючыя могуць прыняць удзел у фотаконкурсе «Селфі і фото з вышыванкай», а таксама ў акцыі «Дзень вышыванкі». Павел Міхно, Васіль Асіпцоў, Тэлерадыёкампанія «Гомель».